Камп'ютерныя тамографы паступяць у медустановы Ліды і Навагрудка. Як паведамляе Міністэрства аховы здароўя, абсталяванне маркі «Сіменс» закуплена па лініі ведамства за сродкі пазыкі Міжнароднага банка рэканструкцыі і развіцця. Кошт аднаго тамографа – калі 772 тысяч беларускіх рублёў. У Міністэрстве адзначаюць, што летам 2020 года было падпісана пагадненне аб пазыцы ў памеры 90 мільёнаў еўра на рэалізацыю праекта па экстранным рэагаванні на COVID-19 у Беларусі. Ва ўмовах пандэміі ўзрасла актуальнасць камп'ютарнай тамаграфіі лёгкіх, якая дапамагае паставіць адпаведны дыягназ. Даследаванне камп'ютарная тамаграфія дазваляе правесці падрабязную паслойную дыягностыку практычна ўсяго арганізма.